Серафимский Франтишек любовью палал, пособрал нам бедный, ты нам шлях покажи, ты нам полымя, что распалило тебе, как нельзя полюбить якобиное добро. Серафимский Франтишек любовью палал, пособрал нам бедный, ты нам шлях покажи, ты нам полымя, что распалило тебе, как нельзя полюбить якобиное добро. Серафимский Франтишек любовью палал, пособрал нам бедный, ты нам шлях покажи, ты нам полымя, что распалило тебе, как нельзя полюбить якобиное добро. Серафимский Франтишек любовью палал, пособрал нам бедный, ты нам шлях покажи, ты нам полымя, что распалило тебе, как нельзя полюбить якобиное добро. Я мог померти с любовью до тебя, как ты хотел померти с любовью до моей любови. Счастливая Лукория, счастливая, чистые сердцем, воины Богом бачат, каким належит царство его. Счастливая Лукория, счастливая, чистые сердцем, воины Богом бачат, каким належит царство его. Серафимский Франтишек любовью палал, пособрал нам бедный, ты нам шлях покажи, ты нам полымя, что распалило тебе, как нельзя полюбить якобиное добро. Серафимский Франтишек любовью палал, пособрал нам бедный, ты нам шлях покажи, ты нам полымя, что распалило тебе, как нельзя полюбить якобиное добро. Серафимский Франтишек любовью палал, пособрал нам бедный, ты нам шлях покажи, ты нам полымя, что распалило тебе, как нельзя полюбить якобиное добро. Серафимский Франтишек любовью палал, пособрал нам бедный, ты нам шлях покажи, ты нам полымя, что распалило тебе, как нельзя полюбить якобиное добро.
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, любов Бога Отця і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. И с духом твоим. Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас на гэтай нядзельнай святой імшы, у якой звычайна ось інтэнцыя называецца за парафію, за парафіян, за ўсе нашы справы, за ўсё, што ў нашым жыцці адбываецца. І мне, шчыра кажучы, аж трошачку страшна, як шмат справаў адбываюцца ў нашай парафіі, таму што нават сённяшняя імша, яна з'яўляецца прыкладам вось таго багацця, якое мы маем у нашай парафіі. Падчас сённяшняй святой імшы будзем вітаць у супольнасці сярод нас хрысціянаў двух дзетак, якіх ахрысцім, Александру Стэфанію і Еву. Вітаем сем'і, бацькоў, якія рыхтаваліся, таксама гэтых дзетак. Таксама на сённяшняй імшы наша мясцовая супольнасць моладзі FM Тау імшой распачынае свой капітул, каб разважаць пра свае справы, каб размаўляць, каб таксама ўзрастаць у веры. І трэцяя справа, напрыканцы яшчэ паблагаславім алей святога Фелікса, першага святога брата Капуцына, які благаслаўляў дзяцей, што пасля ўсяго яшчэ адбудзецца благаслаўленне дзяцей. Таму прызываю вас усіх да малітвы, да трыванні, перадусім у духу падзякі Богу, што так шмат ласкі мы атрымоўваем, што так у шматлікіх ягоных справах можам удзельнічаць. Таму будзем даручаць перадусім Александру Стэфанію, Еву, моладзь нашай парафіі, нашы інтэнцыі Богу і ва ўсіх гэтых інтэнцыях шчыра маліцца. А цяпер я з хлопцамі пайду да дзвярэй касцёла і як у старажытнасці пры дзвярах прывітаю кандыдатаў у новых хрысціянаў, каб прывесці іх потым да алтара. Дарагія бацькі, якія імёны вы выбралі для сваіх дзяцей? Ева. Александра Стефанія. Чаго вы просіце ў касцёла Божага для Евы і Александры Стэфаніі? Просто. Дарагія бацькі, просячы для вашых дзяцей хросту, ці ўсвядамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць іх у веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яны любілі Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Хрыстус. А вы хросныя ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтых дзяцей выконваць іх абавязак? Дарагія Ева і Александра Стэфанія, касцёл Божы прымае вас з вялікай радасцю. Ад яго імя я пазначаю вас знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы вас пазначаць бацькі і хросныя. Хвала на вишинях Богу, А на землі супокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебе великой хвалы Твоей.
помолимся. Усемогутный Боже, мы верим, что Збавца свету, пробывая с Тобою в славе, выслухай наши покорные просьбы, и дай, каб згодна з Яго абяцанням мы адчувалі, што Ён застаецца з намі аж да сканчэння свету, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Калі Езус узнёсся на неба, апосталы вярнуліся ў Іерусалем з гары, названай Аліўнай, што непадалёк ад Іерусалема, на адлегласці суботняй дарогі. І калі ўвайшлі, падняліся ў святліцу, дзе знаходзіліся Пётр і Ян, Якуб і Андрэй, Філіп і Тамаш, Барталамей і Мацвей, Якуб Алфеевы і Сымон Зелот і Юды Якубаў. Усе яны сумесна трывалі ў малітве разам з жанчынамі і Марыяй, маці Езуса, і з братамі ягонымі. Гэта Слова Божие. Веру, што бачу дабрыню Пана у краіне жывых. Веру, што бачу дабрыню Пана у краіне жывых. Пан маё святло і маё збаўленне, каго ж мне баяцца? Панахова жыцця майго, каго ж мне палохацца? Веру, што ўбачу дабрыню Пана у краіне жывых. Аднаго я прашу Пана, і толькі гэтага жадаю, каб жыць мне ў доме Панава ўсе дні жыцця майго, каб сузіраць хараство Пана і наведваць Яго святыню. Веру, што ўбачу дабрыню Пана у краіне жывых. Пачуй, Пане, голас мой, калі я клічу, змілуйся надо мною і адкажы мне. Пра Цябе кажа маё сэрца, шукайце ягонага аблічча. Веру, што ўбачу дабрыню Пана у краіне жывых. Чытанне першага паслання святого апостола Пятра. Умілаваныя, калі прымаеце ўдзел у муках Христовых, радуйцеся, каб і ў час аб'яўлення славы Яго вы усцешыліся і ўзрадаваліся. Калі ганяць вас за імя Христа, то вы шчаслівыя, бо Дух славы і Дух Божы спачывае на вас. Таму няхай ніхто з вас не церпіць, як забойца або злодзей, або як злачынец, або як сквапны да чужога. Калі ж нехта церпіць як хрысціянін, няхай не саромеецца, але праслаўляе Бога за гэта імя. Гэта Слова Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя.
покину вас сиротами, кажа пан. Иду и приду до вас, и узрадуется сердце вашее. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання святого Євангелія паводле Яна. У той час Єзус узняв вочы свае да неба і сказаў: «Ойча, прыйшла гадзіна. Услаў сына свайго, каб і сын уславіў цябе. Ты даў яму ўладу над усякім целам, каб ён даў жыццё вечнае усяму, што ты даў яму. А вечнае жыццё ў тым, каб пазналі цябе, адзінага праўдзівага Бога, і таго, каго ты паслаў, Езуса Хрыста. Я ўславіў цябе на зямлі, выканаўшы справу, якую ты даручыў мне зрабіць. А цяпер ты, Ойча, услаў мяне ў сабе хвалою, якую меў я ў цябе перад існаваннем свету. Я адкрыў імя тваё людзям, якіх ты даў мне са свету. Яны былі тваімі, і ты даў мне іх, і яны захавалі слова тваё. Цяпер яны пазналі, што ўсё, што ты даў мне, паходзіць ад цябе. Бо словы, якія ты даў мне, я даў ім. І яны прынялі іх і сапраўды пазналі, што я выйшаў ад цябе, і паверылі, што ты паслаў мяне. Я за іх прашу, не за ўвесь свет прашу, але за тых, каго ты даў мне, бо яны твае. І ўсё маё гэта тваё, і тваё гэта маё. І я уславіўся ў іх. Я ўжо не ў свеце, але яны яшчэ ў свеце. Я ж іду да цябе». Гэта слова Пана. Дарагія, вось у гэты велікодны перыяд пасля Пасхі кожны дзень мы чытаем Евангелие паводле святога Яна. І вось гэтае Евангелие, якое мы сёння пачулі, яно можа быць дастаткова складаным, каб яго зразумець. Вось гэтыя словы, што Христос падымае вочы і такую вельмі глыбокую, вельмі прыгожую малітву прамаўляе, кажучы, што ўсё, што маё, Ойча, гэта тваё, ўсё, што тваё, гэта маё. Прыйшоў момант, каб быў услаўлены сын чалавечы. Ось, калі мы першы раз чуем гэтыя словы, то можа быць сапраўды дастаткова складана зразумець, пра што ўвогуле Христос кажа, а яшчэ можа больш складана зразумець, а што сёння нам, вось хрысціянам 21 стагоддзя у 2026 годзе могуць казаць менавіта гэтыя канкрэтныя словы. І каб, можа, трошачку лепш зразумець, варта заўсёды паняць кантэкст, у якім кантэксце Христос гэта казаў. Кантэкст вось гэтай малітвы, ён заключаецца ў тым, што вельмі моцна звязвае першае чытанне і Евангелие. У першым чытанні мы сёння пачулі, што калі Езус узняўся на неба, апосталы вярнуліся вось у святліцу, і потым сказана, дзе знаходзіліся Пётр, Якуб, Ян і іншыя. Вось гэтае месца, святліца, якое называе Святое Пісанне, гэта менавіта тое месца, дзе адбывалася апошняя вячэра. Гэта тое месца, дзе апосталы падрыхтавалі Хрысту вось гэтую гасціну, дзе адбылася першая эўхарыстыя, калі Христос узяў хлеб, узяў віно, перамяніў, сказаў, гэта цела маё, гэта кроў мая, гэта ешце. І паглядзіце, што вось гэтая малітва, якую Христос сёння прамаўляе, яна адбываецца вось падчас гэтай апошняй вячэры. І можете сабе ўявіць вучняў з дзеяў апосталаў,
што Хрыста вось забілі, Хрыста укрыжавалі, яны вяртаюцца ў гэтую святліцу і збіраюцца разам усе апосталы, і потым яшчэ сказана Марыя, іншыя жанчыны і таксама блізкія Хрыста. Я, ведаеце, памятаю, як памерла моя бабуля 10 гадоў назад. Мы пабылі на пахаванні, вось менавіта памаліліся, ўсё добра, і потым ужо толькі моя сям'я, тата, мама, 2 брата маіх і я, мы паехалі да бабулі ў кватэру, каб папросту пабыць. Вось я думаю, што ні адзін з вас таксама меў гэты досвед, што мы заходзім у гэтую кватэру, запах той самы. Усе гэтыя слоечкі, усё у халадзільніку яшчэ стаяла так, як бабуля пакінула. А вось адчуванне ўнутры, што яе няма. Вось точна так жа сябе сёння ў першым чытанні адчуваюць апосталы. Яны вяртаюцца ў гэты вячэрнік, можа там яшчэ застаўся гэты запах хлеба, не ведаю, можа засталіся гэтыя талеркі, можа засталася яшчэ месца, на якім сядзіць Хрыстос, а яго няма. І вось тое, што сёння дзесьці нам можа дапамагчы хрысціянам вось 21 стагоддзя увайсці, вось можна сказаць, у ролю гэтых апосталаў, якія адчуваюць, што Хрыста ў гэтым месцы няма, але чаму яны пайшлі потым прапаведаваць, чаму яны пайшлі потым дзесьці сведчыць аб сваёй веры, таму што яны зразумелі, тое, што ён памёр, гэта было дзеля мяне і за мяне. 100% яны прыпомнілі гэтыя словы Хрыста з сённяшняга Евангелія, які кажа: «Прашу цябе, Ойча, каб яны былі адно». І вось гэтае адчуванне, што яго няма, а цяпер вось наша чарга, яна дапамагае вось гэтым апосталам быць больш шчырымі. І мне здаецца, вось слова «шчырасць», яно з'яўляецца вось такім словам, ключом на сённяшнюю нашу імшу. Тое, што мы прыносім сёння нашых дзетак сюды, каб ахрысціць. Вось слова «шчырасць», яно будзе вельмі моцна дапамагаць. Таму што калі мы гэта робім шчыра, тады сапраўды будзе плён. Таму што, дазвольце, што, можа, так трошку з іншага боку, скажам так, зайду. Ёсць, ведаеце, такое паняцце, вось не ведаю, можна пра святароў казаць. Вось можна сказаць святар, а хтосьці можа сказаць сапраўдны святар. Можна сказаць, не ведаю, бацька сям'і, а можна сказаць, вот сапраўдны бацька сям'і. Можна сказаць, не ведаю, пра прадседателя калхоза. Вось гэты прадседатель, а гэта вось сапраўдны прадседатель. І гэта вось сапраўдны, яно будзе азначаць, што чалавек на сваім месцы, чалавек тое, што робіць, ён кажа, гэта маё, не гледзячы ні на што. І вось тое, што сёння адбываецца тут, у касцёле, вось гэты хрост, мне б вельмі хацелася, каб ён вось быў такім шчырым і сапраўдным. Што гэта не толькі некая цэлебрацыя, гэта не толькі свята, гэта не толькі падарункі, а што гэты хрост будзе потым узрастаць ува мне, і ўва мне будзе ўзрастаць свядомасць, што Хрыстос таксама і за гэтае маленькае дзіцё аддаў жыццё. Што ў плане Бога кожны быў вось такім маленькім, можа хтосьці больш дарослы, і Хрыстос далей працягвае быць побач. Таксама супольнасць ФМТАУ, якая сёння капітул свой перажывае, калі ў супольнасці адносіны сапраўдныя і шчырыя. Калі вось я не баюсь сказаць майму брату, сястры, не ведаю, сябру, сказаць: слухай, мне здаецца, вот, што тут ты памыляешся. Альбо, не ведаеце, вы мелі такі досвед у сваім жыцці. Я на апошнім тыдні, у мяне размовы 3 вось было такіх, што мне чалавек кажа: можаш мне шчыра сказаць, што думаеш? Вось калі вам хто-небудзь кажа: скажы шчыра, што думаеш. Першыя думкі, якія ў сэрцы нараджаюцца, я ведаю, які гэты чалавек. Я ведаю, што я хачу сказаць, я ведаю, што мне не падабаецца. Але страх, што мяне не пачуюць, страх, што мяне адкінуць, страх, што гэтую праўду не прымуць, ён можа вельмі моцна заблакіраваць. Але калі вось гэта адносіны сапраўдныя, калі гэта адносіны шчырыя, з любоўю, з Божай любоўю, то я не баюсь казаць: вось слухай, тут я не бачу. Альбо запытаць: ці ты памаліўся, каб вось так сябе паводзіць, ці вось гэтая справа, яна сапраўды Божая.
І вось пасля такіх размоваў чалавек можа сказаць: дзякуй за праўду. Я ведаю, што ты любіш мяне. Дзякуй за такія прыгожыя словы. І вось тое, да чаго, браты і сёстры, сёння заклікаю, і, можа, вось якімі такімі 3 думкамі хачу з вамі на самы канец падзяліцца, што вось тое, што сённяшняе Евангелие кажа, што Христос аддаў жыццё вось за мяне. Тое, што я сёння жыву, дзякуючы ягонай ахвяры. Таксама, каб узрастаць у шчырасці, каб не баяцца памыляцца. Памылкі мяне вядуць да канфесіянала. Каб быць шчырым, сапраўдным бацькам ці маці, трэба часамі зразумець, што мне не хапае вот тут любові, мне не хапае вось тут некага часу, мне не хапае гэтага, але калі я шчыры з самім сабой, я буду ўзрастаць у гэтай сапраўднасці. І трэцяе, вось што такое, таксама з Христом звязана з сённяшняга Евангелия, быць гатовым на жертву. Мы вельмі па-беларуску вельмі часта кажам ахвяра, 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 і яно, можа быць, так не да канца перадае праўду вось гэтага слова. Вось рускае слово жертва, яно вельмі моцнае. І вось не з сябе рабіць жертву, а складаць гэтую жертву. Я ведаю, што мне будзе балець, я ведаю, што мне будзе каштаваць, я ведаю, што гэта нелёгка, але калі я люблю, няма іншага шляху, каб будаваць шчырыя прыгожыя адносіны. Мужу з жонкай, з дзецьмі, у супольнасці, сярод сясцёр, сярод братоў. Таму, браты і сёстры, няхай вось гэты хрост, тое, што мы тут сёння збіраемся, будзе вялікім знакам і благаслаўленнем для нас, што Бог з намі, Бог вялікія справы учыніў для нас і таксама працягвае чыніць. Самае галоўнае, каб наш адказ на гэту любоў быў шчыры і сапраўдны. Амэн. Цяпер паўстанем і найперш памолімся за нашых дзетак, якіх сёння будзем хрысціць, а ўжо пазней усе разам вызнаем веру. Дарагія браты і сёстры, просім нашага Пана Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтых дзяцей, якія прымуць ласку хросту да іх бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб у цудоўнай таямніцы Тваёй смерці і з мёртвых паўстання Ты праз хрост адрадзіў гэтых дзяцей і далучыў іх да святога касцёла. Цябе просім. Молімся, каб праз хрост і канфірмацыю Ты зрабіў іх вернымі вучнямі і сведкамі Твайго Евангелля. Цябе просім. Молімся, каб праз святасць жыцця Ты прывёў іх да радасці нябеснага валадарства. Цябе просім. Молімся, каб бацькі і хросныя былі для гэтых дзяцей добрым прыкладам веры. Цябе просім. Молімся, каб заўсёды захоўваў іх сем'і ў Тваёй любові. Цябе просім. Молімся, каб ва ўсіх нас Ты аднавіў ласку хросту. Цябе просім. Молімся, каб усіх хрысціянаў, якія праз хрост сталі адным целам, Ты заўсёды захоўваў у адзінстве веры і любові. Цябе просім. Молімся аб здароўі і Божым благаслаўленні апецы Маці Божай для Паўла, Рэгіны і Паўла. Цябе просім. Молімся аб ласцы выздараўлення для Ядвігі і Пятра. Цябе просім. Молімся, каб увесь свет Ты абараніў ад пажару, голаду, вайны і заразы. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас. Святы Ян Хрысціцель, святы Юзаф, святы Пётр і Павел, святыя Александра, Стефанія і Ева, усе святыя Божыя,
Зараз адбудзецца малітва экзарцызму. Усемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён прагнаў ад нас моц сатаны духа неправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтых дзяцей ад першароднага граху, учыніў іх святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога, праз Хрыста, Пана нашага. Цяпер адбудзецца асвячэнне хрысцільнай вады. Божа нябачнай моцай Ты здзяйсняеш незвычайныя рэчы праз сакраментальныя знакі. На працягу гісторыі збаўлення Ты падрыхтаваў ваду, Табою створаную, каб яна выяўляла ласку святога хросту. На пачатку свету Твой дух узносіўся над водамі, каб ужо тады вада атрымала моц асвячэння. Божа, нават у водах патопу Ты даў нам вобраз адраджэння, бо тая самая стыхія паклала канец заганам і дала пачатак цнотам. Божа, Ты ўчыніў, што сыны Абрагама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, каб народ, вызвалены з няволі фараона, стаў вобразам будучай супольнасці ахрышчаных. Божа, Твой сын ахрышчаны Янам Хрысціцелем у водах Ярдану быў намашчаны Духам Святым, а калі вісеў на крыжы, з яго боку пралілася кроў і вада. Пасля свайго з мёртвых паўстання ён наказваў вучням: «Ідзіце і навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Узглянь на свой касцёл і пажадай у ім адкрыць крыніцу святога хросту. Няхай гэтая вада праз Духа Святога атрымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Тваё падабенства і праз сакрамент хросту, ад бруду усялякіх грахоў абмыты, адрадзіўся з вады і Духа Святога да новага жыцця дзіцяці Божага. Просім Цябе, Пане, няхай праз Сына Твайго на гэтую ваду сыдзе моц Духа Святога, каб усе, хто праз хрост пахаваны разам з Хрыстом у смерць, з ім таксама і паўсталі да новага жыцця, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Цяпер усе адрачэмся зла і вызнаем веру. Дарагія бацькі і хросты, і ўсе тут прысутныя, праз сакрамент хросту прынесеныя вам і дзеці атрымаюць як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць іх у веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашых дзецях. Калі ж вы, кіраваныя сваёй верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымаюць хрост вашыя дзеці. Ці выракаецеся сатаны і ўсіх справаў ягоных, і ўсіх спакусаў ягоных. Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амин. Цяпер бацькі і хросныя, падыдзіце, калі ласка, з дзеткамі сюда на цэнтр. Ці хочаце вы, каб Ева і Александра Стэфанія прынялі хрост у веры касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі?
Ева, я тебя хрещу у імя Отца і Сына і Духа Святого. Александра Стефания, я тебя хрещу у імя Отца і Сына і Духа Святого. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, як Давайте похлопаем теперь новым христианам. Намашчэнне пасля хросту. Усемагутны Бог Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў вас ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае вас хрызмам збаўлення, каб вы, далучаныя да яго народу, прабывалі ў Хрысце, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Цяпер, калі ласка, накладзіце белую вопратку на сваіх дзетак. Дарагія Ева, Александра Стефанія, вы сталі новым стварэннем і апрануліся ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для вас знакам годнасці дзяцей Божых. З дапамогай слову і прыкладу блізкіх нясіце яе незабруджанай у жыццё вечнае. Амén. Так, цяпер бацькоў. Возьмитеся, калі ласка, ўсёй сям'ёй, кожны, вось правую руку возьмите за свечку, каб падкрэсліць гэты знак. Тое, што вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашыя дзеці, асветленыя Хрыстом, заўсёды паводзілі сябе як дзеці святла і, трываючы ў веры, маглі выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Прыміце святло Хрыста. Вы ахрышчаныя ў Хрысце, у Хрыста апрануліся. Аллелюя, аллелюя. Давайте яшчэ раз пахлопаем і будем працягваць.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усімагутны. Ласкавы Ойча, прыми наши молитвы и дары, якія мы Табе прыносім, і праз удзел у эўхарыстычнай ахвяры прывядзі нас да хвалы вечнай, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами. И с духом Твоим. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі. Асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Праз ахвяру свайго цела на крыжы ён завяршыў ахвяры старога запавету і, аддаючы сябе дзеля нашага збаўлення, сам стаў святаром, алтаром і ягнём ахвярным. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна вышина, благословенный тот, кто приходит в имя Пана. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Хрыста, дзейсную моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престолования. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру.
Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Францішкам, святой Кларай і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Гэтыя ахрышчаныя дзеці будуць называць Пана Бога сваім айцом. Таму ад іх імя молімся, як нас навучыў Езус Христус. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Ранку Божий, який вечно себе грехи свет, смилуйся над нами. Ранку Божий,
Вось Езус Христус, баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Ойча, прашу, каб яны былі адно, як і мы адно. Аллелуя. Амон.
Молімся. Выслухай нас, Божа, наш Збаўца, і праз удзел у Еўхарыстыі умацуй нашу веру ў тое, што ўсё цела Касцёла з'яднаецца ў славе з Христом сваім галавою, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Цяпер прысядзь, калі ласка, паслухайце парафіяльныя аб'явы. Христос воскрос! Шчыры дзякуй, дарагія браты і сёстры, за гэтую супольную малітву, за кожную малітву, за кожную ахвяру дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякуем тым, хто прыбіраў касцёл на гэтым тыдні. У гэтым месяцы прыбірае група валанцёраў, да якіх кожны можа далучыцца. Прыбіраем звычайна па панядзелках, пасля вячэрняй святой імшы, таму хто можа прыйсці, дапамагчы, запрашаем. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. Трывае месяц травень, май, асабліва прысвечаны Божай Маці. Запрашаем на маёвыя набажэнствы кожны дзень а 17:30. Прыгадаю, што ў чацвер выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту пачынаецца з 16:00. На гэтым тыдні адзначаем. У панядзелак, 18 мая, ва ўсіх капуцынскіх касцёлах свята святога Фелікса з Канталічы, першага святога капуцына, законніка, апекуна дзяцей. Таму пасля кожнай святой імшы сёння, то есть напрыканцы кожнай святой імшы сёння, адбудзецца бласлаўленне дзяцей і памазанне іх алеем святога Фелікса. Пра гэта скажу яшчэ трошкі пазней. У аўторак, 19 мая, успамін святога Крыспіна з Вітэрба, таксама капуцына, законніка. У сераду, 20 мая, успамін святога Бернардына Сіенскага, прэзбітара. У суботу, 23 мая, вечарам пачнем святкаваць вігілію з паслання Святога Духа. Таму, згодна з старадаўняй маладзечанскай нашай традыцыяй, святой імшы у суботу о 18 не будзе, а яна пераносіцца на 21:00. Так, у 9 вечара распачнецца вігілійная святая імша, будзе многа Божага слова прачытана. Сардэчна запрашаем, такая будзе літургія, трошкі нагадваць нашу пасхальную вігілію, канешне, трошкі прасцейшая, але не менш прыгожая. А у наступную нядзелю вялікая ўрачыстасць з паслання Святога Духа, расклад імшаў нядзельны, наш звычайны, але падчас святой імшы о 18:00 да нас завітае апостальскі нунцый, пасол Ватикана, арцыбіскуп Іняцыё Чефалія, які ўдзеліць сакрамент канфірмацыі вернікам нашай парафіі. Больш за 60 вернікаў нашай парафіі рыхтаваліся да гэтай падзеі. Вось 2 гады, і вось арцыбіскуп Іняцыё да нас завітае з гэтай паслугай. Спадзяемся, што надвор'е нам дазволіць пасля гэтай вячэрняй імшы, пасля бежмавання, каб тут для ўсіх парафіянаў, усіх, хто будзе на імшы, зрабіць такі пікнік супольны. Таму сардэчна на гэтую імшу запрашаем. У днях з 29 чэрвеня па 3 ліпеня адбудзецца першая пілігрымка маладзечна Буцлаў, якая вырушыць з нашага касцёла. Ужо на сайце парафіі, сёння таксама ў іншых сацыяльных сетках з'явіцца спасылка на электронную анкету, праз якую можна запісацца. Таксама у хуткім часе пакладу ў закрысты картачку, можна будзе і ўручную запісацца на пілігрымку. Шчыры дзякуй дарагім бацькам, хросным, і, канешне ж, віншую Александру Стэфанію, Еву з гэтай прыгожай падзеяй, што яны сталі жывою часткаю нашай парафіяльнай супольнасці святога каталіцкага касцёла. Няхай гэты прыгожы абавязак, дарагія бацькі і хросныя, якія вы на сябе прынялі, будзе вашай радасцю, будзе матывацыяй таксама да таго, каб і ў сваім жыцці яшчэ больш пазнаваць Езуса Хрыста. Я думаю, што мы так звычайна робім, так брат Сергей скажа, што калі сыходзім, зробім супольны фотаздымак, калі будзе літургічная служба алтара сыходзіць. Але перад гэтым яшчэ запрашаю усіх, каму няма яшчэ 18, падысці сюды бліжэй цяпер да гэтых
ступенек прэсбітэрыя. Калі ласка, дзетак запрашаем, моладзь. Все-таки такая капуцынская традыцыя ёсць памазаць алеем святога Фелікса, паблагаславіць, папрасіць патрэбных ласкаў, асабліва здароўя. Вось, хто не баіцца, калі ласка, падыходзьце. Зараз брат Сергей прачытае малітву, і яны разам з братам Войтыкам намасцяць алеем святога Фелікса. Да, ходите, не саромейтесь, не бойтесь. Усе міністранты таксама, кому 18 нема, ходите. Божа, ты даў касцёлу і францішканскай сям'і ў святым Феліксе з Канталіча светлы прыклад евангельскай прастаты і жыцця, цалкам прысвечанага тваёй хвале. Дай нам, наследуючы яго прыклад, з радасцю шукаць і любіць толькі Хрыста. Ён, будучы Богам, жыве і валадарыць з табою у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Цяпер таксама папрашу бацькоў і хросных, падыдзіце сюда, на цэнтр, адбудзецца спецыяльнае благаслаўленне для вас таксама. Молімся. Пан Бог усімагутны, які праз свайго сына, народжанага з панны Марыі, дае хрысціянскай маці радасць надзеі на жыццё вечнае, якая заззяла для іх дзяцей. Няхай благаславіць маці гэтых дзяцей, каб так, як цяпер дзякуюць Богу за атрыманае патомства, яны заўсёды былі ўдзячныя яму разам са сваім дзіцём у Езусе Хрысце, пану нашым. Амін. Пан Бог усімагутны, які дае дар жыцця на зямлі і ў небе, няхай благаславіць бацькоў, мужчын, бацьку гэтага дзіцяці, каб ён разам са сваёю жонкаю, словам і прыкладам даваў свайму дзіцяці першае сведчанне веры ў Езусе Хрысце, пану нашым. Пан Бог усімагутны, які адрадзіў нас з вады і Духа Святога да вечнага жыцця, няхай шчодра благаславіць гэтых верных сваіх, каб яны заўсёды і ўсюды утваралі жывую еднасць з усім Божым народам. Няхай усіх тут прысутных ён адорыць сваім супакоем у Езусе Хрысце, пану нашым. Няхай благаславіць вас Бог усімагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Зараз з бацькамі зробім супольны фотаздымак і за іх таксама разам памолімся. Святы Арханёле Міхале.